Прывітанне, паважаныя сябры. Вы ў гасцях у Сёмухі. І як вы ўжо зразумелі, сёння я хачу вас пазнаёміць бліжэй з нашым лялечным тэатрам «Беларуская хатка». Гэта незвычайны тэатр, гэта батлейка. Можа, не ўсе ведаюць, але батлейка – это народны тэатр, які ўзнік у Беларусі ў 16 стагоддзі. Само слово «батлейка» пайшло ад слова лацінска «батлеем», «віфлеем» – это месца, дзе нарадзіўся Ісус Христос. І таму зразумела, што спачатку батлейка знаходзілася толькі ў храме і менавіта на свята Раства Христова, якое святкуюць 25 снежня каталіцкае і 7 студзеня праваслаўнае. Крышачку пазней батлейкі сталі выстаўляць на плошчы, у час кірмашу, дзе адбываліся розныя відовішчы, ігрышчы, і дарослыя дзеці змаглі дзівіцца на спектаклі рэлігійнага зместу. Самым папулярным спектаклем быў спектакль «Цар Ірад». Крышачку пазней, калі час ішоў, батлейка не стаяла на месцы, і з яе дапамогай сталі ставіць спектаклі рознага жанру. Я хачу вас пазнаёміць з нашай школьнай батлейкай «Беларуская хатка». Звярніце ўвагу вось на гэтую хатку. Чаму беларуская? Таму што спектаклі ў асноўным мы ставім толькі на беларускай мове. Зрабіў гэтую батлейку настаўнік працоўнага навучання Канькоў Александр Сергеевич. Таксама і драўляныя лялькі да батлейкі зрабіў ён. Адзенне лялькам шые таксама настаўнік абслугоўваючай працы Слебава Анжела Леонидовна разам са сваімі дзяўчынкамі-памочнікамі. Дэкарацыі да батлейкі, у залежнасці ад зместу спектакля, робіць наша загадчык бібліятэкі Цыган Алёна Михайловна, або проста Алёнушка, як я яе называю, бо гэта чалавек шырокай душы і добрага сэрца. Паказваю для вас спектаклі вучні рознага ўзросту. Гэта 6, 8, 9 і асноўны касцяк – гэта вучні 10 класа. А пішу казкі і складаю сцэнарыі для батлейкі менавіта я. Вось такая ў нас дружная кампанія. Хачу зараз пазнаёміць вас крышачку з самімі лялькамі, паказаць вам іх. Лялькі ў нас розныя. Як вы бачылі ў пачатку, ёсць лялькі, якія апранаюцца на рукі, а ёсць лялькі драўляныя. От у іх такія незвычайныя ножкі, таму што лялькі ў батлейцы ходзяць не проста так, як ім захочацца, а вось па гэтых проразях, звярніце ўвагу. І ваджэнне лялек па проразях – гэта не такая лёгкая справа, гэта сапраўднае майстэрства. Для таго, каб перадаць рух лялек, іх характар, размову, трэба добра валодаць ваджэннем. І нашы вучні з гэтым удала спраўляюцца. Калі ў нас адбываюцца спектаклі, тады лялькі ажываюць. От пад Новы год не без прыгод да нас заходзіў Дзед Мароз. Тая лялька, якую я вам паказвала, прыходзіла да нас у спектаклі «Незвычайнае падарожжа ў бібліятэцы». Акрамя таго, што лялькі драўляныя, у нас ёсць лялькі мяккія. Іх прыносяць дзеці, тыя, якія ўжо выраслі, і гуляць у іх яны ўжо не гуляюць. А вось у нашым тэатры яны становяцца акцёрамі. Вось такі калабок незвычайны прыходзіць да нас у час свята Вялікадня, Пасхі. І это незвычайны калабок, таму што ён праваслаўны. Акрамя гэта, да нас прыходзіць у госці і лісічка-сястрычка у казцы, як ліса на сабе зайца жаніла. Да нас прыходзяць і таксама і Міхал Патапыч у падарожжа ў краіну здароўя і многа-многа іншае. Хачу сказаць вам невялічкі такі сакрэт. От звярніце ўвагу, лялькі зараз стаяць у нерухомасці. А ў хуткім часе, дзесьці ўжо праз хвілін 30, расчыняцца дзверы бібліятэку і вучні прыйдуць на рэпетыцыю. І тады вось усе гэтыя лялькі ажывуць. У батлейцы зайграе музыка, і мы апынемся ў дзівосным свеце казак. Вы таксама зможаце трапіць у казку. А казку любяць не толькі дзеці, а і дарослыя. Яшчэ вам скажу яшчэ адзін сакрэт. 25 снежня нашай батлейцы «Беларуская хатка» спаўняецца 5 гадоў.
Многа гэта ці мала, вырашаць хутчэй за ўсё вам, мае дарагія гледачы. Але скажу адно. З гэтай нагоды у аўторак у нас адбудзецца і прэм'ера спектакля новага, і святкавання 5-годдзя батлейкі. Падпісвайцеся на мой канал у Сёмухі і далучайцеся да нашага свята. Вас будзе абавязкова чакаць нейкі сюрпрыз. А які? Пакуль што не скажу. На тое ён і сюрпрыз. Да новых сустрэч, сябры! Будем рады бачыць вас на канале у Сёмухі!